Мольбы пакорна нашы нясём, хоць мы і вельмі грэшны, аднак жа шчыра Табе мы чэсць аддаём. Не выпускай жа Ты з ласкі нас, будзь паратункам у кожны час. Езуса сэрца, найбольшы скарб наш, будзь міласэрны да грэшных нас. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Святую Імшу спраўую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя, а таксама ў тых, якія носім у глыбіні свайго сэрца, даручаючы кожнага з нас паасобку Божай міласэрнасці. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Просім Цябе, Божа, дай нам годна перажываць велікодныя таямніцы, якія мы з радасцю ўшаноўваем, каб моц мёртвых паўсталага Хрыста ахоўвала нас і вяла да збаўлення. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні апосталы і старэйшыя разам з усім Касцёлам, выбраўшы сярод сябе Юду, званага Варсаву, і Сілу, мужоў, якія былі першымі сярод братоў, пастанавілі паслаць іх у Антыёхію з Паўлам і Барнавам, і праз іх выслалі такі ліст. Апосталы і старэйшыя браты вітаюць братоў язычніцкага паходжання ў Антыёхіі, Сірыі і Кілікіі. Мы пачулі, што некаторыя з нас адправіліся без нашага даручэння і ўстрывожылі вас словамі, пахіснуўшы вашы душы. Таму мы згодна пастанавілі выбраць мужоў і паслаць іх да вас з нашымі умілаванымі Барнавам і Паўлам, людзьмі, якія аддаюць жыццё сваё дзеля імя Пана нашага Езуса Хрыста. Мы паслалі да вас Юду і Сілу, якія абвесцяць вам тое самае словамі, бо Дух Святы і мы пастанавілі не ўскладаць на вас болей ніякага цяжару, акрамя таго, што неабходна. Устрымлівайцеся ад ахвяраў ідалам і ад крыві, ад таго, што задушана, і ад распусты. Калі будзеце ўстрымлівацца ад гэтага, добра зробіце, бывайце здаровы. Пасланцы прыйшлі ў Антыёхію і, склікаўшы людзей, аддалі ліст. Калі яго прачыталі, узрадаваліся гэтаму заахвочванню. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Буду славіць Цябе між народамі, Пане. Буду славіць Цябе між народамі, Пане. Ахоўвае сэрца маё. Пане, гатовае сэрца маё, я буду спяваць і граць. Прачніся, душа мая, прачніся, псалтыр і арфа, і я буджу світанне. Буду славіць Цябе між народамі, Пане. Буду славіць Цябе між народамі, Пане, буду ўсхваляць Цябе сярод плямёнаў. Бо да нябёсаў вялікая міласэрнасць Твая і вернасць Твая да аблокаў. Падыміся па-над нябёсы, Божа, па-над усёй зямлёй сваёй славы. Буду славіць Цябе між народамі, Пане. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Я ж назваў вас сябрамі, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Вось запаведзь мая, каб вы любілі адзін аднаго, як я палюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў вас сябрамі, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў, каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Не мяне вы выбралі, але я вас выбраў. Вельмі добрыя словы Езуса Хрыста гавораць да нашых спраў, якія мы выконваем у сваім жыцці. Ці гэта даже нават на дачы, як едзем, там штосьці робім, ці нават, як мы тут з ксяндзом Аляксандрам штосьці пробуем пабудаваць, гэта таксама. Гэта не мы выбралі, каб гэта будаваць, але Бог выбраў нас. Бог у які спосаб нас выбраў? Бо паклікаў сюда папраз настоятелей наших, вышестоящих органов, так званых, нашага айца Дарыюша Вілька. І ён сказаў: «Калі ласка, ксёндз Ян, прыязджайце выбіраць». А ці гэта была яго воля? Не, гэта было яму падрыхтована Панам Богам. Панам Богам. Бо ён, чым хтосьці вышэй у іерархіі касцельнай стаіць, тым той мае больш да сувязі з Духам Святым. Мы таксама слухаем гэтага Духа Святого. Езус Хрыстос сёння пра гэта хоча сказаць, што каб назваць адзін аднаго сябрам, трэба мець у сабе Духа Святога. Духа Святога, да якога ўжо будзем прыстаўляцца, да сыходу Духа Святога, бо ўжо скоро набліжыцца час, калі будзем святкаваць Унебаўшэсце Езуса Хрыста, а затым будзем святкаваць Пяцідзесятніцу, czyli і нас спаслання Духа Святога. І ўсё, што Езус Хрыстос гаворыць, гэта хоча ў розны спосаб навучыць, каб чалавек любіў адзін аднаго. Я ж назваў вас сябрамі, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Ці мы тое, што носім найскрытшыя думкі, якія ёсць у сэрцы сваім, ці мы гаворым каму-небудзь нашаму знаёмаму, і потым, калі мы скажам: «Ты мой сябра», то ўсё ведаеш. Езус Хрыстус дакладна так гаворыць. А вы хочаце быць сябрамі Езуса Хрыста? Цікава. То чытайце Святое Пісанне. Да? Толькі столькі трэба. Чытаць Святое Пісанне, пачуць яго, не толькі што прачытаць, а пачуць яго сэрцам. Тады будзеце сябрамі Езуса Хрыста. Езус Хрыстус дакладна тут сказаў, вельмі праўду сказаў. Я ж назваў вам сябрамі, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Усё, што чуў ад Айца майго, я сказаў. А дзе Езус Хрыстус яшчэ гаворыць, кроме як праз мае вусны альбо ксяндза Александра, альбо праз якуюсь каталіцкую прасу? У Святом Писании, в першай чарзе, у Святом Писании. Мы пробуем, неверные слуги, вытлумачыць это, что Бог нам дае, и вам перадаць якісьці спосаб, можа, такі больш дамыслены. Перажоўваем штосьці і вам даем гэтым маленькім дзецям, прабачце, калі ласка, каб яны вельмі добра пасілкаваліся. Теперь уже продаются разные кашки, уже перемеленные на мясорубку. Сама мы скажем, это перемеленная на мясорубку, как вам штосьці дзесьці прыжылося. Бо як так з'есці вялікі кусок дзіця, то як не падавіць, то так усё не пераварыць, будзе сладенький. І дзіця это ўсё, пробачце, ласка, выдаіць просто так. Мы так само часамі слухаем Божае Слова і з яго нічога не маем, яго выдаляем. Так, брыдка скажаш, брыдка скажаш. Маю надзею, што мяне Бог прасціць, што я параўнаў. Але слова вельмі добрае, мне падабаецца. І трэба часамі гаварыць, што чорнае ёсць чорнае, а белае ёсць белае, а не што ўсё каляровае вакол нас. Паўстанем і да Божай міласэрнасці в эту першую пятніцу месяца таксама да сэрца Езуса занясем нашыя супольныя просьбы, з якімі сюда прыходзім, каб добры Бог нас выслухаў і адарыў патрэбнымі ласкамі. Молімся, каб за святы Касцёл, каб ён адважна абвяшчаў свету Евангелія Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, пакліканых да асаблівай службы Богу, каб з адданасцю выконвалі свае абавязкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскіх місіянераў, якія сведчаць аб Хрысце ў місійных краінах, каб іх ахвярная праца прынесла шчодры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ўжо цяпер аб добрым ураджаі, каб Бог благаславіў працу земляробаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя, каб Божая міласэрнасць іх прыняла і выслухала. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, сабраных на вячэры Пана, каб мы навучыліся дзяліцца з нашымі бліжнімі дарамі, якія атрымліваем ад Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, навучы нас заўсёды дзякаваць Табе за дар збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Бог наш Хрыстос васкрос. Алілуя. Мір і радасць нам прынёс. Алілуя. Ён у славе і красе. Алілуя. На зямлі спявайце ўсе. Алілуя. Божую з'явіў любоў. Алілуя. У дзіўным велічным сваём. Алілуя. Смерці ўладу ён скрушыў. Алілуя. Рай нябесны нам адкрыў. Алілуя. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, прымі ласкавыя дары Тваіх верных і дай, каб атуленыя Тваёй апекай яны захавалі атрыманыя ласкі і. дасягнулі вечнай радасці праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяру Старага Запавета і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаўся даром, алтаром і агнём ахвярным. Таму адкупленае чалавечества ва ўсім свеце радуецца ў уваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышыні. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышыні. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, анёламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, Таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего животного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Супакой. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Слёзы з твару выцірайце, праганяйце з сэрца грэх. Песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы спеў. Уваскрос Пан над панамі, Ён жыве, Ён разам з намі. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Што для Пана зброя, камень перашкоды ўсе. Не стрымае злая воля, хто нам жыццё нясе. Знішчыць Бога хто стараўся, надарэмна. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Бог магутны, Пан натуры, што стварыў зямны абшар. Выйшаў з гробу, знішчыў муры, бессмяротны Валадар. Варта пакідала зброю, не валодае сабою. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Езу Хрысце, дай збаўленне, далучы нас усіх. Праз Тваё ўваскрасенне да супольнасці святых. У небе перад Сынам Божым хай хвалу ўзносіць кожны. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Молімся. Божа, узмоцненыя сакраментальнымі дарамі, пакорна Цябе просім, каб эўхарыстычныя ахвяры, якую Сын Твой наказаў нам складаць на ўспамін аб Ім, павялічвала ў нас любоў да Цябе і да бліжніх, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Найсвяцейшая Гостыя, адзіная нябесны храм, трывожа скусы нас варожыя, успажыя, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ўсе вякі, Калі закончыцца наш шлях зямны, у Валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу Хрысце, у гэтую першую пятніцу месяца прыходзім, каб Твайго наймілейшага сэрца за прыкладам, за ўспамінніцтвам, праз прычыну Маці Найсвяцейшай прасіць за найбольшых грэшнікаў. Разбі іх каменнае сэрца, выпрасі для іх ласку навяртання, асабліва нашай айчыне Беларусі. Таксама за нас, каб мы таксама кожны дзень навярталіся і набліжаліся да Цябе у нашых працах, нашых абавязках, але асабліва у нашай душы і сэрцы у адносінах да блізкага чалавека. Кір'е элейсон, Хрысце элейсон, Хрысце услышь, Хрысце выслухай нас, Ойча. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці міласэрнасці, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці надзеі, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці Беззаконная, маліся за нас. Маці Непорочная, молися за нас. Маці нявінная, маліся за нас. Маці наймілейшая, маліся за нас. Маці найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці добрай рады, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Стварыцеля, молися за нас. Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, маліся за нас. Панна праслаўлёная, маліся за нас. Панна магутная, маліся за нас. Панна ласкавая, маліся за нас. Панна верная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Станіца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўнай пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа чносці Сватой, маліся за нас. Залаты гробе, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, Молися. Маліся за нас. Зорка вечная, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Палёгка мігрантаў, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева вучальнікаў, маліся за нас. Каралева міравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ўнебаўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева супакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашай патрэбе не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша і заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Прысвячэнне роду людскога Найсвяцейшаму Сэрца Езуса. О Езу наймілейшы, Адкупіцель роду людскога, Глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належыць кожны. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу Найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас: «Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана навекі. Амэн». Таямніцу сакрамэнта усваяйма шчыра ўсе, траціць старое права, бо ўжо новы завет, што нам розум не тлумачыць, смела веры прынясе, Богу вечна у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу, і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што намі паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Слава.